Ну што, як табе новы сінгл Soft Play? Act Violently. Я не чуў, хаця падпісана на іх у Інстаграме. Ну вось, трэба на Ютубе на них было падпісацца і ў Spotify. Новы клёвы трек пра тое, як людзям цяжка жыць у адным горадзе з іншымі, хто катаецца на электраскутарах. Класна, я не сляжу за творчасцю гэтага гурта пасля таго, як яны перайменавались з гурта Slave. Ён быў лепшым, ён казаў, што ён самы лепшы фанат з Беларусі. Як бачу, жыўцоў у Варшаве ў 2018 годзе і будучы пад півам падышоў пасля канцэрту да вакаліста і сказаў, што я ваш найвялікшы фанат з Беларусі. Аказалася, што он не ведае беларускую мову. Не, ладно. Я сваімі спробамі на ангельскай мове спрабаваў гэта данесці. І ён мне тады адказаў, што ты не першы чалавек, які з Беларусі, які за гэты вечар мне гэта кажа. Вось. Не бачу, што варты таго. Ну, слухай, там альбом... Кліп і альбом, каб абмяркоўваць нашым падкасці. Конечно. Не, ну альбом яшчэ выйдзе. Пасля нашага мінулага выпуску атрымаў шмат фідбэку, максімальна негатыўна. З агульным пасылам вы заебалі сваімі відэагульнямі. Харэ абмяркоўваць гэту паеботу. Можаце гэта быў адзін каментар у Ютубе. Сказаў, добра, мама, я зразумеў. Ну то бок яшчэ адзін жывуцом. Ну добра. А ты будзе абмяркоўваць што? У гэтым чарговым падкасці нумер 18. Міхай Селіна, Алексей Вашкевіч, вітаюць вас. А як прайшоў твой тыдзень? 2 тыдні, накладней. Ты ведаеш, я просто тупо захварэў. Ось і ўсё. Так што я ж чытаў кніжачкі. Ты не мог гэта сказаць да запісу подкаста? Цяпер ты захварэеш. Не, я ўжо ўсё норм у мяне. А што было? Ну што, ну захварэў, хадзіў, піў піва і ўсё, і не трэба было піць піва. Ну, я ў мінулым падкасці казаў, што алкаголь гэта дрэнна. Вось, трэба цябе было слухаць. Зразумела. Не, ну насамрэч я просто трошки захварэў, потым яшчэ падумаў, што піва будзе лячыць, але яно нешта не так зрабіла. Нешта пайшло не так, і ўсё. І захварэў яшчэ горш. Піва лечыць толькі ад бадуна, як бы. У мяне не бадун быў, у мяне, ну так. Ну окей. Паляжаў трошки, затое у меня быў час, каб пачытаць пару кніжачак. Я упершыню прачытаў Янка Маўра «Палескія Робінзоны». Нормально. Што ты рабіў 25 гадоў таму? Ну не чытаў «Палескія Робінзоны». Ведаеш, міма ўсё праходзіў. Ведаеш, а мне вельмі... Ты чытаў іх, конечно ж, раней? Ну, у дзяцінстве мала. У дзяцінстве. І ты памятаеш хоць што-небудзь адтуль? Які ў цябе ўражанні былі ўвогуле? Ну, я памятаю, што яны знайшлі нейкі схрон, і там быў рэвальвер. Вось гэта я памятаю дакладна. Штосьці было такое. Было такое? Ну, так. Ну, я памятаю, што яны проста думалі, што яны знаходзяцца на востраве, але памятаю, што апынулася, што гэта не так, таму што ім было проста впадло абысці там вакол. Вось гэта я дакладна памятаю. Ну, ты не так дакладна памятаеш. Я, карацей, набыў кніжку з таго таму. Але яны чамусьці не вывучылі гэта геаграфію мясцовую. Окей. Ну. Я набыў кніжку яшчэ гады 2 таму з класнымі вельмі малюнкамі. І кніжка з малюнкамі. Я такі, вау, трэба чытаць, трэба глядзець на малюнкі. Там быў арыгінальны малюнак Янкі Маўра. Там нібыта, здаецца, ёсць некае там класічнае выданне, дзе вось гэтая мапа гэтага балота. Мапа там была, але не ведаю, чыя яна. Ну, хутчэй за ўсё, яна намалявана іншай мастачкай, Елізавета Лянкевіч. Ага, окей. Дарэчы, шмат Лянкевічаў мы абмяркоўваем, шмат гэтую сям'ю у гэтым падкасці. Яна муж і жонка? Так. Вось, і, ну, клёва вельмі малюнкі. Рубрика «Хто ёсць у Беларусі». Вельмі клёва малюнкі, але, ну, і, ну, твор, вядома, класна напісаны, 90 год таму, але я просто не мог з галавы неяк вынесці тое, што яны, ну просто ходзяць і робяць нейкі геноцид ляснога народу. То есть они такія: о, клёва, заяц, давай зайца заб'ем. Клёва, давай там вавёрку заб'ем, давай абрабуем. Клёва, о, мядзведзік ідзе, давай яго бітамі. О, вожык паўзе, давай з яго зробім для біты калюшкі. О,
хто там яшчэ быў, сава нейкая, давай яе заб'ем. Яны тупо хадзілі, усіх забівалі. Я такі чытаю. Чырвонай кнігі тады не было. Там ведаеш, там такі мядзведзік, які за вока трымаецца, такі, блін, яны мне вока выбілі. Да. Блин, малюнкі, конечно, клёвыя. Ну, кніга таксама, зразумела, там 90 год таму людзі не ведалі, што Беларусь можна там за 3 гадзіны абысці, аб'ехаць. І, ну, яны там месяц жылі на гэтым востраве. Там же што? Яны знайшлі бандытаў, якія прыйшлі з некай граніцы, і яны дыверсанты, яны іх усіх гэтых бандытаў, якія прыйшлі з невядомай вось якой граніцы, здалі ментам, а хутчэй за ўсё памежнікі, гэта хто, НКВДшнікі. Карацей, блин, вообще твор з 90-х гадоў не састарыўся ні разу. Забіваем усіх, здаем усіх гэтых самых дыверсантаў з Польшы, з Украіны. Нормально. Там дыверсанты? Чамусьці в маім брэсцкім уяўленні яны былі кантрабандысты. Там былі бандыты, кантрабандысты, а яшчэ дыверсанты з іншай дзяржавы. Невядома вось якой дзяржавы, якая побач з Польшай. Якія там гады, там 20? 30? Ну, 30 напісана пра нешта такое ж. Блин, ну прикольно. Окей, у меня тады для сябе як аматара беларускай літаратуры пытанне. Вялікага аматара, усе ведаюць твор. Не, ну ладно, насамрэч і сучаснага шмат чытаеш, наколькі я ведаю. Вось калі да цябе, у меня просто недавно узнікла такое пытанне, вось калі да цябе прыходзіць з запытам нейкі чалавек і кажа: Лёша, а вось парай мне што-небудзь смешнае ў беларускай літаратуры, беларускую смешную кнігу, што ты параеш? Слухай, я забыўся, як кніжка называецца, але я памятаю, здаецца, Сергей Пістончык, ці неяк так, і там у яго быў... Сергей Пісецкі. Не, пачакай, ёсць Пісецкі, ён вельмі круты аўтар, пісаў пра Беларусь у міжваенны перыяд між Першай і Другой сусветнай вайной. Ён клёвы. Пакуль што ўсё сыходзіць. Але, не, гэта з Пісецкі. А ёсць яшчэ іншы аўтар, які ў Бучы жыў, апошні там 10, здаецца, гадоў, а пакуль ён быў у Беларусі, напісаў кніжку, там яна на трасянцы напісана. Там шмат кароткіх апавяданняў. Я калі я чытаў, я рагатаў не мог. Я там типа за вечар прачытаў. Я не памятаю, як ён называецца, потым можа быць у каментах нехта ці ўспомніць і напішу, калі пагуглю. Вось гэтага я рагатаў не мог. Што яшчэ? Ну трэба ўспомніць. Ну гэта першае, што мне да галавы прыходзіць. Дарэчы, напішыце ў каментарах, што бы вы на гэтае пытанне адказалі, потому што сапраўды... А ты што бы адказаў? Подставь, что в комментариях. Без гугла. Слухай, я просто нагадаю, что в минулом подкасте я там казаў, что я читаю зараз гэтага... Саша Філіпенко. Уже другая книжка на беларускай мове вышла. Крэмулятар? Ну. Трэба таксама замовіць себе. Ось, я калі яго чытаў, у меня таксама ўзнікла такое пытанне, тому что яна, ну, там хапае гумару, але все ж таки такая, все ж таки больш сур'ёзная кніга, чым такая забаўляльная. І мне чамусь таксама я задаўся гэтым пытаннем сам да сябе. І я прыйшоў до такой высновы, што, блин, калі ты хочаш мець смешную кнігу на беларускай мове, трэба ее напісаць. Так. Я пачаў пісаць кніжку. Што? Што? І пачаў пісаць, не маю на увазе, што я там стварыў Google Doc, зрабіў назву, напісаў аўтар. Ну я, гэта, карацей, гэта будзе зборнік апавяданняў таксама. Я ўжо 6 напісаў. Жесть. Так што я больш тое, ну, типа, ну, я просто сапраўды паставіў перад сабой задачу, ну, типа, напісаць максімальна смешную кнігу. І наколькі яна будзе смешная, гэта іншае пытанне. Але, прынамсі, перада мной стаіць такая задача. Вось. Віктор Мартинович. Ой, конкурент, глядзі. Да, Віктор Мартинович, ну, як бы... Я разумею. Слухай... Вось гэта шакуючыя навіны, конечно. Ну, слухай, трэба яшчэ дапісаць. Не, насамрэч, па маіх такіх, па плану, які я склаў, апавяданняў, то бок, у меня там плануецца мінімум 12 гэтых апавяданняў. То бок ужо палова ёсць. Но я яшчэ буду там, вядома, перарабляць, потому што яшчэ там будуць... Ну, гэта будзе ўжо несці такі больш касметычныя все штукі. Але, ну, типа... Чому не себе питаєш про що? Ну, мені не цікаво. Ну, ладно. Не, конечно, цікаво почитати. Не, насамрэч, гэта просто такі
зборнік розных гісторый жыцця майго жыцця у перыяд з 2009 по 2017. Чаму такая вось невялікая частка твайго жыцця? Слухай, я не хацеў засяроджвацца на 20-м годзе, штосьці такое. І... для сіквела трэба ж, канешне. Ну так. Зразумела. Нясіце вашы грошы. Караці, я просто сабраў некалькі такіх гісторый прыкольных, якія, я падумаў, можна зрабіць. То бок у меня быў пэўны такі спіс гісторый, якія, немагчыма, прынамсі, вельмі складана неяк адаптаваць да стендапу, тому што там занадта шмат кантэксту, занадта шмат нейкага бэкграунда трэба разумець. Я зразумеў, што гэта можна, в прынцыпе, у такім тэкставым варыянце гэта значна лепш гучыць, гэта лепш працуе. І просто вось сабраў гэты спіс. Праўда, калі я пачаў працаваць, атрымалася, я спачатку планаваў, там вогуле у меня быў спіс з 6 гэтых апавяданняў, але там, напрыклад, одна тэма такая была, там свае прыгоды ў ваенкамаце, як я касіў. Калі я пачаў іх апісваць, аказалася, што іх хапіла на цэлых 3 апавяданні. І наколькі крымінальных артыкулаў цікавых там хапіла? Я адразу скажу, што, в прынцыпе, я магу спрасціць працу суда чыгуначнага раёна горада Гомеля, можна ўжо завочна прызнаваць экстрэмісткай гэтую кнігу. Але вось так. Але, як я сказаў, што я буду рабіць гэта максімальна, зрабіць смешную кнігу, але там заўсёды з'явяцца нейкія скептыкі, якія скажуць, гумар гэта суб'ектыўнае, там заўсёды скажуць людзі, якія там скажуць, там будуць заяўляць, што вось там мне тут гэта не спадабалася, там яшчэ там будуць максімальна нейкае скептычнае стаўленне мець да гэтага. У гэтай кнізе будзе ужыты такі прыём, якога ў беларускай літаратуры ніколі не было. Хіба што зараз хтосьці пачуе і спіздзіць гэта. Хаця, карацей, ёсць такая фішка прынамсі, недзе там у ЗША, дакладна, там, дзе развітая стендап-культура значна больш, там, у ўсіх іншых краінах. Калі, карацей, на адкрытыя мікрафоны, дзе там расказваюцца і правяраюцца жарты, ходзяць не толькі стендап-комікі, а ходзяць, напрыклад, яшчэ сцэнарысты, якія там, напрыклад, пішуць зараз нейкі сітком і думаюць, вось у меня есть там некалькі сцэнаў, і яны самі не разумеюць, смешныя яны ці не. Яны проста прыходзяць на адкрыты мікрафон, якасці стендап-коміка нібыта, проста правяраюць гэтыя нейкія сцэны, маскіруючы іх пад сваё жыццё, пад нейкія свае апавяданні, каб правяраць. Вось, напрыклад, як гэты рэжысёр амерыканскі «Догма» Кевін Сміт. Так. Ён, я памятаю, в нейкім інтэрв'ю распавядаў, што яго дэбютны фільм «Клеркі», там вось шмат такіх жартаў, дзе ён правяраў вось непасрэдна на адкрытых мікрафонах. Я калі гэта пачуў, падумаў, гэта такая, ведаеш, гэта сапраўды тру, калі ты там вось такое вось правяраеш жарты такім чынам. І унікальнасць маёй кніжкі будзе ў тым, што там вось будуць сапраўды гэтыя некаторыя жарты, якія правяраліся жыўцом. То бок там будзе адно з апавяданняў, я яшчэ яго у кніжны фармат не перапісаў, але гэта такі блок майго маналогу, які я там распавядаў шмат разоў на стендапе. Я ведаю, што ён вельмі добра працуе, і гэта проста будзе адаптавана на кніжку. Так што всім гэтым скептыкам, якія там будуць заяўляць, што там гумар не аб'ектыўны, дакладней не аб'ектыўна, там ўсё астатняе, у меня будзе там як мінімум адно апавяданне, як мінімум там яшчэ буду разбаўляць рознымі іншымі панчамі, там, за якія таксама правяраў на адкрытых мікрафонах. Так што ў гэтым плане гэта будзе такая даволі цікавы эксперымент. Класна. Думаеш, дзе будзеш выдаваць сваю кніжку? Уже дамаўляўся з выдаўцамі? Слухай, я не стаўлю нейкіх такіх камерцыйных мэтаў. Так пабачу, у сэнсе, твоя кніжка як будзе? Як ты плануеш яе выдаваць, распаўсюджваць? Мне пакуль рана пра гэта думаць, таму што я не хачу дзяліць шкуру незабітага мядзведзя. Не герой апавядання Палескі Робінзон. Яны там забілі. Мне здаецца, што трэба якраз-такі, калі ты гэта робіш, каб давесці працу да лагічнага канца, трэба нейкая там дамова, не дамова, трэба разумець. Ты так сваю кніжку можаш пісаць там, не ведаю, год, напрыклад. А калі у цябе ёсць там дамовы нейкі, то такі, все, за гэты месяц павінен скончыць. Трэба не забываць, што Міхась Ільін гэта не Віктор Марцінович, не Саша Філінтаві. Дакладна. Я думаю, нават нейкім лаяльным беларускім выдавецтвам, в прынцыпе, збольшага пасраць на тое, што паглядзі Міхась Ільін. Так што
перш за все ставлю для сябе задачу скончыць гэту кнігу, але гэта так, я не думаю, што гэта... Ведаеш, Глухоўскі, Дмітрый, калі ён пачаў пісаць свой метро 2033, ён пачаў выкладаць, ён зрабіў інтэрнэт такі праект і, здаецца, раз на тыдзень выкладаў главу, частку сваёй кнігі, і калі яна дайшла да канца... не было. Ну так! У 2005 годзе. Окей, ну типа таго, да. Ну, слухай, я... Ну, не ведаю, прасоўвання пакуль што бачу так. Я просто... Есть такая глава... Потому что все гэтыя апавяданні, яны плюс-мінус, яны звязаныя паміж сабой, але все ж таки не хочется з гэтага рабіць роман, тому что гэта больш такая нейкая адказная праца, і як роман яно не будзе працаваць, а як зборнік апавяданняў гэта значна прасцей, тым больш у меня няма такога нейкага літаратурнага досведу, каб уже адразу на роман замахвацца. Я калі ўжо там адпалірую, просто будзе у меня такая прэзентатыўнае адно апавяданне, якое там, не ведаю, ці на Patreon, ці недзе там салью, і якое можна будзе як дэманстраваць якусь частку гэтай працы. Вось так. А так, ну, типа, да, вот калі гэта з нейкім там выдавецтвам мы штосьці падпішаў, і нават калі яна там... Ну, будзе, вядома, прикольна, я зацікаўлены тым, каб яно там фізічную форму мела сваю. Ну, типа, але я разумею, нават калі да гэтага дойдзе, ну, типа, я даволі скептычна ставлюся да таго, што на кнізе можна аўтару беларускаму зарабіць грошы. То бок, наколькі я... Беларусі можна кісок зарабіць. Ну, типа, наколькі я ведаю, ні Саша Філіпенка, ні Віктор Мартинович з гэтага не жывуць. Ну, хаця, можа, і жывуць, там нейкі працэнт ім пэўна. Не, слухай, ну, Саша Філіпенка 100 перакладаў ёсць на ўсе мовы свету, таму што, мне здаецца, якраз на гэты пераклады ўсё норм. Ну, можа быць, але я ведаю, што яны там і нейкімі там і п'есамі зарабляюць, там, адаптацыямі. Я думаю, гэта... Ну, я так думаю, я не ўпэўнены. Мне так падаецца, што гэта больш грошай прыносіць, чым там нейкі там... Гэта ведаеш, як усе людзі, якія ў Германію пераехалі, кажуць, ну, не трэба сюды ехаць, вельмі дрэнна, хлопцы, не. Так самі пісьменнікі, не, мы не зарабляем. Ну, слухай, не. Я за кніжку «Былы сын» заплаціў 28 злотых. Ну, типа, колькі з гэтых 28 злотых Саша Філіпенка якраз сказаў, што ён не будзе якраз за беларускі пераклад нічога браць. Ну, вот адказ. Ну, таму... За беларускі пераклад ты таксама нічога не будзеш браць. Я неяк там... Слухай, я яго насамрэч, тое, што я пішу, я не ведаю, як яго перакладаць можна будзе, тому што гэта, типа, беларускамоўная кніга, дзе галоўны герой, то бок я размаўляю па-беларуску, а все рускамоўныя персонажы размаўляюць па-руску. Слухай, ну ты мову чытаў, Віктор Мартинович, там ж таксама такая штука, калі ты спойлеры, сябры, але там героі рускамоўныя, а калі яны чытаюць беларускую мову, то ён такі, вау. Ну, мова, гэта іншы прыклад, тому што там мова, яна наадварот, яна, калі рускамоўная версія кнігі, яна больш працуе на сюжэт, як мне падаецца. Тут у меня сітуацыя такая ў тым, што там некаторыя сітуацыі, там гумар гэтых сітуацый у тым ліку пабудаваны на вось гэтым супрацьстаянні тое самае ў «Сабаках Европы» Альгерда Бахарэвіч, там таксама чытаў, не? Не. Пачытай. Даведаешся, што можна і без «Сабак Европы» на беларускую мову перакладаць. Ну окей, ну у любым выпадку мне пра гэта пакуль рана рабіць. Ну, типа, пішацца яна... Всё роўна класна, круто, што ты пачаў. Мне просто, сапраўды, пакуль што кайфую ад працэсу. Я даволі самакрытычна заўсёды стаўлюся да там творчасці сваёй. Але тое, што пакуль атрымліваецца, мне вельмі падабаецца, і я вельмі здзіўлены, таму што я, ну, як бы, здзіўлены тым, што я ўжо там журналістыцы працую там, гадоў 13. Я, сапраўды, ўжо апошнія гады вельмі стаміўся ад напісання тэкстаў, і зараз мая журналісцкая праца. Прашу кніжку напісаць. Не звязана з напісаннямі тэкстамі. Я думаў, што, ну, типа, гэта мне будзе фізічна неяк цяжка давацца, але насапраўды мне даецца вельмі лёгка. Я там за прысест пішу апавяданне, то бок там, ну, спадзяюся, што гэтага не разгублю, і калі ўсё добра, то, можа, нават не хочацца нейкі даты ставіць, але ўжо праз месяц, я думаю, дакладна можна будзе штосьці прэзентаваць. Круто, сябры. Калі вам падабаецца тое, што вы пачулі, пішыце. Набылі б вы фізічную копію кніжкі Міхася Ільіна. І колькі вы гатовы заданаціць на то, каб прачытаць першае апавяданне. Ладно. То бок ты бярэш першае за апавяданне ў закладнікі?
Не, я просто перша салью, а пазней... Слухай, я не ведаю, як гэта все працуе, я кажу зноў жа. Глядзі, тут палова подкаста скончвала выдавецкую справу, так што можаш усе свае, так бы мовіць, правы ты умееш карыстацца гуглом і ксераксам. Больш таго, індызайнам. Ты нават не ведаеш, што гэта такое. Я таксама уже не памятаю, таму што гэта было 10 гадоў таму. Ну круто, слухай, мне цікава, як гэта працуе. То бок ты прачытаў кніжку і такі, вау, я хачу напісаць кніжку. То бок ты паглядзіш пра на ролик, што ты рабіць. Я уже паглядзеў. Я пойду ў ванну. Як мы хутка пашлілі ўсё. Да. Ну слухай, мяне просто так супала неяк, што типа не то, што там у меня былі і думкі пачаць там неяк пісаць кніжку. Што у меня есть сябар, ён таксама жыве ў Польшы, ён там увогуле не медыйная персона, і ён казаў, што у нее таксама хапае такіх разумных хлопец, хапае нейкіх жыццёвых гісторый, і ён таксама щось задумаўся пра тое, што там, хачу вось пачаць там што-небудзь так пазапісваць хаця бы для сябе. Я так падумаў, у мяне таксама хапае жыццёвых гісторый, шмат якія з ім гэтых гісторый перажыў разам з гэтым сябрам, падумаў. Давай напішу. Давай я спішу гэту гісторыю. Ну ладно, насамрэч не так. Насамрэч, тое, што пакуль атрымліваецца, вельмі прыкольна, скідаваю сябру пачытаць, он пакуль што адзін чытач, які гэта бачыў, яму вельмі падабаецца, хаця я раблю, вядома, зніжку на тое, што гэта сябар, і ён як бы, не зусім аб'ектыўна ацэньвае, потому что все ж таки там некая, магчыма, не аб'ектыўна ацэньвае, тому что все ж таки там нейкая лаяльнасць сяброўская ёсць, але спадзяюся, што іншым таксама будзе заходзіць. Я не ведаю, трэба яшчэ нейкі такі спіс скласць людзей, якім можна будзе гэта пазней таксама паказаць. Табе, вядома, за грошы. Ладно, за грошы, да. Ось, і хацелася б, я не ведаю нават, каму гэта можна прапанаваць. Саша Філіпенко, он на мяне в інстаграме падпісаны, можа скінуць яму. Што ён скажа? Калі скажа, што гаўно, я все роўна гэта выдам. Дикпік можаш яму тады даслаць. Окей, слухай, добра, класна. Я, дарэчы, таксама, калі хварэў, я ж не одну кніжку прачытаў, нават две, і другая кніжка была Чака Паланіка, Полонюка, украінскага вядомага пісьменніка, про тое, як пісаць кніжкі, дарэчы. І ён там, такая... Скінь пачытаць. Мне трэба. Я табе дам, на фізічным выглядзе есть. Там, я так і прачытаў, не таму, што я там таксама кніжку захацеў напісаць, просто я там усе кніжкі Полонюка прачытаў, а тут цяпер, трэба... Паланік дагэтуль выдае кніжкі? Да. Я просто скончыў чытаць Паланіка у годзе 2060. Ты толькі пачаў чытаць. Карацей, там ён апісвае, як ён хадзіў у літаратурныя клубы, не клубы, літаратурныя згуртаванні такія, і дзе ўсе аўтары іншаму пісалі кніжкі, такія прада дае, і нейкі таксама прыкалдэсы з яго працы, як ён прэзентаваў свае кніжкі, напрыклад, ён там яму вельмі часта прыносілі там не нешта там падпісаць, а свае часткі цела там давалі, типа руку падпішы, яго задалбал, задзяў блог, это ўсё, і ён просто заказаў з Аліэкспрэса вельмі шмат всяких адарваных рук, ног, концовок усялякіх з ужо готовымі татуіроўкамі, просто раскідваў іх па зале. Бачце мікрафон. І там быў адзін таксама апавяданне, мне здаецца, гэта ён там напіздзюнкаў, але пра тое, як Стывен Кінг падпісваў свае творы, да яго прыйшло там некалькі тысяч чалавек, і можна было там па 3 кніжкі толькі падпісваць. А ў яго ад таго, што ён падпісваў шмат кніг, у яго мазоль абразаваўся на пальцы, і ён, і гэта мазоль ён пачаў, адтуль пачала кроў цеч. І ўсе такія фанаты, круто! Стывен Кінг падпісвае свае кнігі не толькі сваім подпісам, але і кроў пакідае. Мне таксама, і мне. Ён такі, і падпісаў нібыта некалькі тысяч кніг сваёй крові. Мне здаецца, каб ён падпісваў Стывен Кінг сваёй кров'ю, то на Азоне, на Амазоне усе былі там, типа, 1000 выданняў, глядзіце, Стывен Кінг сваю кроў пакінуў. Але гэта такі образ быў такі вельмі добры. Конечно, гэта ўсё... Стывен Кінг у 80-е мог шмат кніг падпісаць крывёю, але не з мазолі, а якая шла з носа.
не дрэнна. Ну ён з гэтым скончыў, калі яго цягніка гэты зняў гэты цудоўны фільм, як ён называўся. Ну, фільм рэжысёр, дзе рэжысёрам ён быў, Стівен Кінг, пра фуры, пра грузавікі. Напишите в комментах, калі ласачка. В 80-х был такі, там, дзе тэхніка жила, ездила і тэрарызавала горад. Что? І там людзі хаваліся на бензакалонцы. Что? Ты не ведаешь гэты фільм? Не. Я буду тебе газлайтить до конца гэтага выпуску. Максимальное ускорение. По-русски перекладалось. Не, гэта нейкая дзіч, не было такого фільму. Был такі фільм, які зняў Стівен Кінг, і як все казалі на той момант, што ён тады моцна сидзеў там на розных забароненых рэчах, што там, ну, фактычна... Ну, гэты фільм як і з'явіўся, што, типа, Стівен Кінг заўсёды хейціў экранізацыі сваіх твораў, там, типа, там, «Сияние», да хуйня, гэта ваш, блин. Дарэчы, «Зяне» выходзіць на гэтым тыдні ў выдавецтве Янушкевіч на прыкладзе на беларускую мову. Вау. Можа, выдавец нас пачуе, выдадзеш кніжку. Стівена Кінга гэта все задзеўбала, і он сказаў, я гатовы зняць сваё власнае кіно. І вось такіх вельмі змененым стане он спрабаваў зняць гэты фільм, і он такі, ну такі, гэта би-муві, але якое, ну не ведаю, у маім дзяцінстве 90-е там перыядычна паказвалі па тэлебачанні. Трэба паглядзець. Я, дарэчы, яшчэ... Я вось тут Стівена Кінга толькі пачаў чытаць, ніяк не дабяруся, ніяк не... Нормально яго не вывучу. Але яна говорит, ну ты не аглядзеў іншае дрэннае кіно. Вось праз 5 дзён выходзіць новая планета абезьян, планета малпаў. І я такі, а што ўвогуле ёсць? Я памятаю, што ёсць там 60-х нейкі фільм здымалі. Паглядзеў, а там гэта, оказывается, уже 10-е кіно будзе выходзіць. Ну, то бок, зразумела, там рэбут, сіквел, трыквел, ўсё гэта фігня. Я разумею, гэта ўжо такая... Гэта адгалінаванне вельмі такое далёкае. Гэта працяг трылогіі, якая рэбутнула у 10-е гады. Да, у 10-е гады. Ну, то бок яшчэ ў нулявыя быў фільм гэтага. Да. Гэта ремейк. Тіма Бёртона. Не, гэта не ремейк, гэта ремейк 60-х, не? Першых ремейк 60-х. Вось толькі я буду глядзець. А іншае, гэта адгалінаванне, гэта не ведаю, я не глядзеў яшчэ. Але што я паглядзеў, гэта першыя 5 частак, які выходзілі ў 60-х, 70-х. Вельмі дрэннае кіно. Максімальна дрэнна. То бок яшчэ першая частка. Яна прикольная, там 3-4 касманаўтаў, яны, аказваюцца, іх паслалі ў 70-х у космас, яны нешта там круціліся, на нейкую планету попалі у 3950 годзе, праз 2000 год пасля таго, як іх даслалі. І яны такі, о, класна, дзе мы, невядома, што такое, ходзяць там, маў бачыць, яны такія разумныя людзі, не могуць нічога казаць, крута, і класны твіст у канцы. Ты ведаеш, чым сканчыцца? Ну, плюс-мінус так. Ага. І вось, я не буду спойлерыць фільм, якому ўжо 70 гадоў, але, ну, гэты твіст у канцы, я таксама ведаю, пра што ён, але калі я пабачу, ўсё ж такі, я такі, ну, нармальна знята. А там канцоўка такая ж самая, як у гэтым... Я не глядзеў яшчэ, я только сёння буду глядзець. Окей, ладно. Калі ты там бачыш нейкую статую, вось тады гэта тая канцоўка. Калі не бачыш ніякай статуі, тады не такая. Я, понятно, кажу. Ці не вельмі. Карацей, норм першае кіно, яно такое, але норм у канцы. Але другое, нормальная таксама. Там, ось ты не гуляў у трэці Fallout, а мы працягваем наш падкаст пра гульні. Там ёсць горад Мегатонна. І ўсе пакланяюцца атамнай бомбе, якая не ўзарвалася. І тое самае ёсць і ў другой частцы планеты Малпу. Там, то бок, ёсць нейкія людзі, у якіх ёсць атамная бомба, і якія зрабілі божеством. Гэта таксама цікава. Але 3, 4 і 5 частка, ну, такі крынж. Гэта, ну, просто немагчыма пісаць, таму што калі вам будзе казацца, што вельмі добрая ідэя паглядзець нейкі такі дурацкі фантастычны баявічок з 60-х, не глядзіце, калі ласка. Гэта не варта увогуле, нават абмяркоўвання ў нашым чарговым падкасці. Я памятаю 90-е, калі хадзіў у бібліятэку у сябе на раёне ў Брэсце. У нас там был такі стенд там з фантастыкай рознай. І сярод іх была
гэта была такая серыя савецкая приключений фантастики. Yes, sir. І там ось я памятаю, была кніга, яна прычым па-беларуску была, в беларускім перакладзе, там «Планета маўп». Я не ведаю, гэта... Тая. Ну, я разумею, што гэта тая, я просто не ведаю, фільм гэта экранізацыя, ці гэта кніжка па... Не, гэта экранізацыя. Там тую ж самую... Блин, я забыўся, хто аўтар, ну, працягвай. Ну, просто, чым я запомніў і чым узгадаў, што там на вокладцы былі... типа обезьяны так. у вопратцы у форме міліцыі беларускай. Ну как ты разумеў, беларуская форма міліцыі пачатку першай паловы 90-х, яна была максімальна падобная на амерыканскую падобную. Сябры, калі у вас ёсць выкладка гэтай кніжкі, калі ласачка, скіньце куды-небудзь, гэта бомба. Так што вось. Ну круто. Хутчэй за ўсё экстрэміская літаратура пасля таго, як знойдуць у бібліятэках. Так, бібліятэка юнацтва расце. Юнага экстрэміста. Ну. Такія справы. Як табе вся гэта гісторыя з злітымі базамі КДБ? Круто. Што крутога? Круто. Ну, круто, што мой донос там не знайшоўся. Як ты падпісваў яго? Михаселін, конечно. Ну, што сказаць? Ну, гэта... Ну, я разумею, што тут шмат чаго можна абмяркоўваць. Можна сур'ёзна, можна з жарцікамі. Ну, я разумею, што калі там адзін чалавек некалькі, здаецца, месяцаў ці нават некалькі год пісаў, калі ласка, давайте будем супрацоўнічаць, і з ім не супрацоўнічалі, ну, то бок там нават, ну, не нейкі варыянт пісаў, а там, здаецца, хто-то, ну, я не буду там, просто нехта з іншай краіны на працягаў некалькі месяцаў пісаў, што давайте буду с вами супрацоўнічаць, і здавалося, што там сур'ёзны чалавек, больш-менш, і ніякага адказу, судя по ўсяму, не было, то, можа, гэта не самы, так бы мовіць, надзейны канал сувязі быў, і, хутчэй за ўсё, сапраўдны, і вельмі круто, што яно ўсё з'явілася, але не трэба думаць, што толькі вось гэтыя людзі, яны з КДБ супрацоўнічалі, таму што, хутчэй за ўсё, тыя, хто насамрэч з імі супрацоўнічае, не такім чынам звязваўся з КДБ, але вельмі смешна, што людзі, якія ў коардынацыйную раду, напрыклад, ідуць, таксама там ёсць. Што сказаць? Крутое чціва, дзякую кіберпартызанам. Насамрэч, гэта як нейкая крыніца інфармацыі, гэта хутчэй паржаць, таму што там ёсць нейкія кейсы такія цікавыя, але з большасці такая кошт гэтых кейсаў, ну, хіба што акрамя гэтай гісторыі з чувіхай, у якой сусед я бацька ўзяў кампутарам пакарыстацца. Ну, глобальна самы смак всёй гэтай гісторыі то, што ўвогуле гэтую базу ўзламалі, і гэта просто паказвае, чарговы раз паказвае узровень там беларускіх сілавікоў, узровень таго, як яны абараняюць свае дадзеныя, абараняюць дадзеныя сваіх патэнцыйных інфарматараў. Вядома, што там гэта не самая лепшая крыніца сувязі з імі, тым не менш. Але, ну, карцей, спачатку я, вядома, там таксама было, калі гэта з'явілася там мінулую нядзелю, я там, блин, вау, там, здаецца, там прозвішча сябе правяраў, там, типа, хто там на мяне, там, што напісаў, і, на жаль, нічога не знайшоў, я такі думаў, блядь, ну, сукі. Ну, і, карацей, ну, але калі там всё гэта маніторыў, я ўжо там на 5-й хвіліне зразумеў, што гэта, ну, насамрэч, гэта такі трэш у тым плане. Ты паспеў ужо серыял «Аленёнак» паглядзець? Не, яшчэ не глядзеў. Вось гэта... Я яго паглядзеў, скончыў глядзець, і праз некалькі дзён вось гэта гісторыя, і гэта настолькі вось неяк плюс-мінус пра адно і тое ж. Пра што серыял «Аленёнак»? Я толькі постэр паглядзеў, падумаў, што гэта вельмі падобна да Стывена Кінгаўскага «Мізэрі». Гэта гісторыя пабудаваная на рэальных падзеях. Там стендап-комік, ён іграе, в прынцыпе, галоўную ролю. Ён распавядае пра тое, як яго сталкерыла адна жанчына. Ён там просто там, ён працаваў у бары, яна там зайшла нейкая там такая расчараваная, ёй не было грошаў, яе прыгасціў там гарбатай, і все, пасля гэтага яна там просто пачала там за ім бегаць, там гэта, і там гэта гісторыя там пра сталкерынг, і яна там яму штодзённа пісала там
там не веду 1000 паведамленняў там ва ўсіх соцсетках, яны плюс-мінус такого ж гэтага сэнсу, як і гэтае паведамленне у КДБ, то бок там і з памылкамі всялякае такое. Ну і карацей, гэта там ёсць такі даволі месцамі серыял такі даволі, я не ведаю, яго там некаторы хорарам называюць, таму што там як бы фактычна там нету некага там такого складніка класічнага хорара, там нейкай містыцы, але там ён такое ўражанне нейкай аіды пакідае па сабе, тому што там ёсць такія пэўныя моманты. Ну і гэтым ён вельмі падобны, потому што я адчыняю базу, я гляджу, колькі неадэкватных людзей, аб'ектыўна, не буду там зараз там нейкі там медычныя тэрміны казаць, но але колькі сапраўды неадэкватных людзей пісала на гэта ўсё, то бок, вядома, там 40 000 даносаў, гэта там... там не 40 000 даносаў, там у тым ліку і гэтыя самыя. Просто калі нехта хоча высветліць судьбу свайго там дзеда расстралянага, напрыклад, таксама там і шмат вельмі, сапраўды, я чытаў таксама у той дзень, там шмат просто неадэкватных людзей, якія пішуць, так што там сапраўдных даносаў неадэкватных, типа 10-20%. Просто большасць, я не ведаю. Конечно. Я як чалавек, які там працую ў СМІ і доўга працаваў. Там мне здаецца, вылічыла, што там 1000 толькі паведамленняў ад аднаго, так. Потому што там сапраўды трэш. Я першае паведамленне, як знайшоў, я такое трэшовае, просто спачатку там сваё прозвішча, там блізкіх прозвішча. Я ўвёў слова жопы і адразу адыскаў, там все вельмі добра. Пазней думаю, так, пісаў Еврорадио, там типа месца працы. І першае паведамленне, якое выскаквае, там типа, калі вы не прыпыніце пыткі радыяцыяй, я пожалуюсь Еврорадио. Я такі, так, цікава. Адчыняю папярэдняе паведамленне, і там, чалавек піша, як яго іншапланетнікі там штосьці катуюць радыяцыі. Ну гэта сюжэт дапаўнення Fallout 3. Я пазней пачаў там чытаць розныя, і там просто гэтага трэшу як бы настолькі шмат, гэта просто сапраўды мяне вельмі непакоіць працягні, таму што в прынцыпе не, я скончу. Мне вельмі непакоіць, што за гэтым я забаўляльны падкаст, трэш, вось гэта паведамленне класна, але мне вельмі непакоіць, што за гэтымі дзіўнымі людзьмі, якіх там ці больш паведамленняў ад іх, трэба шукаць, па-першае, сапраўдныя паведамленні, там людзі, якія сапраўдныя даносы пісалі, і трэба зноў жа саднасіць з тымі, хто ад іх потым пастрадаў, не пастрадаў. І трэба разумець зноў жа, што гэта наўрад ці гэта быў асноўны канал сувязі з КДБ, і вось вельмі не трэба сябе супакойваць, што вось знайшлі гэта і ўсё, і ўсе астатнія белыя чыстыя, і ўсё з імі добра. Вось каб гэта ўсё вяселле і трэш не сышло толькі у вось такі вот, мы паглядзелі, супакоіліся, усе, хто тут ёсць, яны дрэнныя, все астатнія 100% норм. Уже за гэтыя дні, за гэты тыдзень, што гэта гісторыя адбылася, ўжо шмат хто казаў гэту думку, тое, што гэта ў першую чаргу гэта падрывае, чарговы раз падрывае рэпутацыю да КДБ і падрывае вось гэта жаданне людзей неяк ісці на супрацоўніцтва з КДБ. З аднаго боку так, а з іншага боку, можа проста гэтых варыятаў не было ім жалка, можна было гэтых варыятаў забіраць. Варыяты окей, но все равно былі ж людзі, які там сапраўды штосьці такі там і супрацоўніцтва прапаноўвалі, і там сапраўды неяк там спрабавалі здаваць. Ведаеш, калі гэта ведаюць, што типа, окей, гэты канал сувязі такі дыравы. Дзе гаранты, што калі я буду выкарыстоўваць іншы канал сувязі, што... Я памятаю чорную кнігу Беларусі. Я памятаю, што там там рэдактары нехты запытвалі у Губопіка, яны кідалі ім тых людзей, якія кідалі ім на праверку ментоў. То бок там праябаліся, тут праябаліся. Гэта бывае. Каб гэта было нешта сур'ёзнае, дык, ведаеш, так сапраўды павінна тады было затрымліваць каго-небудзь. То бок трэба было не толькі знайсці, трэба неяк было інакш работаць з гэтай базай у тым плане, што, можа, трэба спачатку знайсці сапраўдных людзей, да якіх можна дацянуцца, якія зараз у Европе. Можа быць, з імі трэба паразмаўляць,
кому-небудзь там паліцыі якой-нибудь мясцовай, выведкі якой-нибудь мясцовай. Таму што гэта ўсё вельмі таксама, ну, весело і круто. Мяне яшчэ бянтэжыла, ведаеш, што яны заявілі кіберпартызаны ў пятніцу пра гэты зліў. Ну, не пра зліў, а пра тое, што яны ўзламалі сайт КДБ і выклалі архівы. І всем было пофігу. Увогуле, то бок все навіны напісалі, пятница, субота, і ўсе пачалі глядзець гэты данос толькі калі кіберпартызаны напісалі: хлопцы, вось бачылі архів там? А хіба так? А вось так. Не, ну, вось так. У нядзелю толькі архів з'явіўся, не? У пятніцу архів з'явіўся. Ён уже быў? Ён ужо быў. Усім было пафігу максімальна, што і мне таксама. Мяне гэта таксама вельмі, з майго боку, вельмі вярэдзіць, што я таксама не паглядзеў, што ў гэтым архіве ўвогуле ёсць. Таму што можна было гэта ўсё рабіць не ў воскресенье, а можна было яшчэ ў пятніцу і суботу. У нядзелю можна было яшчэ ў пятніцу і суботу гэта рабіць. Карацей, круто, што гэта з'явілася. Круто, вельмі смешныя ёсць усялякія даносы, не даносы, а просто вар'яцтвы. Якой твой самый любимый? У меня есть самая любимая гісторыя. Слухай, я пачытаў і захварэў адразу, так што я просто кніжкі чытаў пасля гэта. Не, мне больш за ўсё гісторыя спадабалася тая, што недавно ці судзілі, пачалі судзіць чувака з Віцебска. Пісалі навіну пра гэта. Нейкі там мясцовыя СМІ вылічылі, што там пачаўся суд над сталіністам, які там суд за экстрэмізм. Ну, за тое, што ён там недзе ў 2017 годзе ВКонтакце скінуў навіну з Тутбая, дзе там штось там з нейкага спартовага мерапрыемства з удзелам сваіх унукаў, і яго за гэта зараз будуць судзіць. Типа, ён там, як кажуць, вельмі абураўся, што, типа, вось, меня судзяць за тое, што там, типа, я скінуў навіну там з гэтага партала, які на той момант не быў прызнаны экстрэмісцкім, типа, такі, ну, чувак, вось, ты любіш Сталіна? Ну, типа, мне аказалася, што яго у той жа дзень яго прабілі па базам, аказалася, што ён яшчэ штогод пісаў даносы на КДБ праз гэтую форму, блин. Ну, типа, welcome to real world, блядь. Ну, гэта Сталін World, baby. Сюрпрайз. Потому что я, як бы, ну, типа, я з Брэста, таму я перыядычна бачыў людзей жыўцом, які там на 9 траўня з партрэтам Сталіна ходзіць. Я такі думаю, ну, ёсць фрыкі такія, ну, что такого? Не думаю, что они настолько отбитые, что там, типа, яшчэ там доносы пишут, что они настолько косплеить гэта ўсё, блин. Ну, гэта такая, глобальна, ну, не памятаю, ну, гэта гісторыя з дзяўчынай, якой ноутбук сусед я бацька ўзяў, ну, это пакуль што хіба такая максімальна смешная гісторыя. Я не ведаю, чым для яе гэта гісторыя скончыцца, хаця нават і не ведаю, чым. Трэба, ну, гэта ўжо няхай іншыя людзі разбіраюцца. Мы гіеніць будзем толькі гексыт. Так. Што ў гэтай гісторыі яшчэ пра базу можам сказаць? Ці ты ўсё ўжо сказаў? Ну, гэта база ад Зянона. Агентуру выявілі. Я гугліў пазняка, дарэчы, у гэтай базе. Нічога не знайшоў. Як гэта? Ну, толькі некалькі... 2 чалавекі всего толькі там паскардзіліся на Зянона. Ну, типа, всяго толькі. Ну, вось вам. Что это такое? Что за национальное, ну, предательство? Что такое? Только 2 человека знайшлось на 40 000 доносов. Або что? Все, что мы хотели мерковать. Все. Не пишите доносы. Не трэбся доносы. Не выкарыстоўвайце ніякія каналы сувязі. Ніякіх канал сувязі не выкарыстоўвайце ні з кім. Таму што кіберпартызаны не спяць. Ну так.